Як вывучыць польскую праз польскі рэп і дапамогу бездомным? Як адкрыць кебабную ў Польшчы? І гісторыя пра польскага рэпера, які закаханы ў беларусаў. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і я Тетяна Дзямчук. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Сёння у нас у гасцях чалавек, з якім я пазнаёмілася пры вельмі смачных абставінах, таму што я прыехала па рэкамендацыях і з'ела самую смачную шаурму ў маім жыцці з вінзонным тварогам, і ёй зрабіў ты, Лёша. Прывітанне. Прывітанне. Па-першае, давай так, шаурма ці кебаб, як правільна? Без розніцы, абсалютна. Кажыце, як хочаце. Ніхто не ведае, ад чаго гэта залежыць. У розных краінах называюць па-рознаму, розныя людзі ў адной краіне называюць па-рознаму, у адным горадзе людзі называюць па-рознаму, у адной кампаніі людзі называюць па-рознаму, все мы розныя. Паколькі мы ў Польшчы, тут культура кебабаў, не шаурмы, не шавермы, то я кажу, што ў нас кебаб. Як даўно ты ўвогуле в Польшчы? Польшчы я амаль 5 гадоў. Чым займаўся, калі пераехаў, куды пераехаў, як уладкоўвалася твоё жыццё? Спачатку я пераехаў да сябра, пажыў у яго месяц, пакуль шукаў сабе свой куток, знайшоў гэты куток, потым гэты куток мяне прывёў і ў кебабную па сутнасці, але паколькі я прыехаў і не мог займацца ніякай дзейнасцю, то вырашыў, што займацца чымсьці хочацца, і паколькі зарабляць грошы пакуль не было нейкай магчымасці, я вырашыў, што буду займацца тым, чым хацеў займацца ўсё жыццё, а менавіта гатаваць і частаваць людзей. І вырашыў, што якраз такі момант, пакуль я не магу зарабляць грошы, гэта мог бы быць добры час, каб пачаць ствараць гісторыю для нейкага брэнда, для сябе самога у будучыні, расці як кухар, развівацца ў гэтай галіне. Нарэшце пачаць рабіць тое, што даўно хацеў, а вось гэтая мара, яна была такая аддаўна. Ну так, гэта было з дзяцінства, гэта было, напэўна, ежа, гэта ўвогуле адно з маіх такіх захапленняў увогуле. Ежа, кухня і, можа быць, нейкая гасціннасць, таму што, гэта было неяк у маім жыцці, хацелася гэта несці далей. А ці хтосьці сям'і вучыў, адкуль гэтыя навыкі, ці ўсе навыкі здабываў ужо менавіта тут, калі там прыехаў, як гэта ўвогуле робіцца, там пачынаеш кніжкі адкрываць? Не, з кніжкамі ў мяне складана, хаця я працаваў у кнігарні у сямейнай, але я кніжкі люблю некаторыя, і мне чамусьці кулінарныя кнігі не заўсёды цікавыя. Ёсць адна кніга, якая мне цікавая, гэта кніга, як яна называецца, «Літоўская гаспадыня», мне здаецца. Там, дзе нашыя старабеларускія, старалітоўскія рэцэпты, гэта больш за ўсё мне цікава. А так, правільна ты сказала, што ў сям'і заўсёды была культура прыняцця гасцёў, нейкіх таксама кухні, ёсць нейкія рэцэпты, ёсць сямейныя рэцэпты, ёсць увогуле ўсе вельмі смачна гатуюць у сям'і. Окей, то бок ты прыехаў у Польшчу, ты казаў пра то, што там нейкі куток быў, да, у сяброў там і гэтак далей, і тут ты прыняў рашэнне, што пара, я зараз так вельмі пафасна скажу, неяк так ажыццяўляць мару. Так, я вырашыў, раз я апынуўся ў такіх акалічнасцях, у якіх не хацеў ніколі аказвацца, значыцца, трэба знайсці нейкую раўнавагу. Раз я не ў тым месцы, не ў той час і не з тымі магчымасцямі, значыцца, надышоў час ажыццяўляць мару. Ці ёсць у вас ужо планы на выходныя 11 і 12 кастрычніка? Ёсць прапанова ад музея гісторыі польскіх яўрэяў. 11 кастрычніка музей запрашае на сямейную экскурсію і майстар-клас з нагоды свята Суккот.
Калі я не памыляюся, я магу вельмі памыляцца, гэта аналаг беларускіх і польскіх дажынак. Карацей, лепш не звяртайце ўвагу, што я тут кажу, і проста прыходзьце ў музей. Там вы даведаецеся незвычайную гісторыю гэтага свята і звязаныя з ім традыцыі. Акрамя гэтага, на сустрэчы адбудзецца святочны майстар-клас. Падзея бясплатная, вам трэба толькі зарэгістравацца. Зрабіць гэта можна па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэа. Там ёсць і ўсе падрабязнасці. Для сямей з дзецьмі ідэальны варыянт, чым заняць сабе ў суботу. А 12 кастрычніка музей запрашае на бясплатную экскурсію на беларускай мове па сталай экспазіцыі. Гэта 1000 гадоў гісторыі польскіх яўрэяў. Таксама на гэтай экскурсіі вы шмат даведаецеся пра сумесную беларуска-польскую яўрэйскую культуру, а таксама пра гісторыю беларускіх мясцін, напрыклад, Несвежа і Міра. Вельмі запрашаю, сам быў ужо двойчы на сталай экспазіцыі і упэўнены, што прыйду яшчэ. Запісацца на бясплатную экскурсію на беларускай мове можна па спасылцы ў апісанні. Трэба будзе толькі даслаць ліст на электронную пошту. І добрых вам выходных! Я просто зараз так слухаю, не помню, хто мне пра гэта казаў, і якраз это была тая самая думка, што у той момант, калі перад табой няма ніякіх магчымасцей, успамінай, пра што ты марыў усё жыццё, і магчыма, гэта той самы час, калі можна гэта рэалізаваць. І з чаго ты пачаў? У мяне не было ніколі ідэі нейкай рэстарацыі, нейкага месца, не было таксама формы, што гэта будзе. Я папросту рабіў тое, што мог, і на той момант у мяне нават не было нейкіх думак пачынаць гатаваць нешта складанае. Мне аднойчы, калі я быў у Нідерландах, мне вельмі спадабалася, што там у адным кафэ, у адной кавярні на беразе мора падавалі вельмі недарагую гарбату з мяты з мёдам. І яна каштавала сапраўды там для Нідерландаў можа быць 1,5 еўра, але гэта нішто, і тым не менш гэта цябе сагравае, калі гэта вецер нейкі такі. І я падумаў, што вось такога я не сустракаў тут, таго, што нешта натуральнае, зразумелае, і што за 1,5 еўра прынесе табе такое, нейкае душэўны спакой і задавальненне. І у нейкі момант я патрапіў да сябра дадому, дзе ён сказаў: слухай, хочаш, я цябе пачастую гарбатай з нашых беларускіх зёлак, мая маці вас збірала. Я кажу: давай, канешне. Ён як прыгатаваў, я думаю: вау, да не можа быць такога, гэта лепш у 1000 разоў, чым тое, што я піў у Нідерландах. І зразумела, што у гэтай сітуацыі у дадзены момант немагчыма беларускія зёлкі неяк пастаўляць сюды ў Польшу. І я падумаў, што што я магу ўвогуле зрабіць, на што я магу замяніць гэтыя зёлкі. І зразумеў, што гадоў 5, можа быць 10 гадоў таму у мяне калісьці гасцявалі дзве дзяўчынкі з Кіева, і яны мне паказалі імбірны напой. Яны сказалі: гэта дапамагае ад усяго, ты можаш яго з якім хочаш варэннем, з вішнёвым, хочаш без варэння, хочаш з мёдам. І я памятаю, што я піў, мне гэта вельмі спадабалася, але я гэта неяк закінуў. А потым падумаў: імбір ёсць заўсёды, нейкія яшчэ інгрэдыенты дадатковыя, я прыдумаю, што дадаваць. І я вырашыў, што буду займацца імбірнымі напоямі, пагляджу, куды гэта мяне прывядзе. І вот я падумаў: так, спачатку трэба рондаль купіць, купіў рондаль вялікі, пачаў гатаваць, пачаў спрабаваць нейкія рэцэпты і думаю: так, трэба ж камусьці альбо прадаваць, альбо тэставаць неяк, што падабаецца людзям, гэта не падабаецца. І я купіў тэрмас 10-літровы і пайшоў з гэтым тэрмасам тут у Варшаве на патэльню. Вось мы недалёка знаходзімся. І напісаў на кардоне, бясплатна. Падыходзьце, каштуйце. Так, гэта такі тэставы рэжым. Конечно, калі напісана бясплатна, то ніхто не падыходзіць, таму што людзі думаюць: што гэта за такое, ніхто бясплатна нам нічога не дае, а тут хтосьці дае. Можа быць, я выглядаў не так неяк прывабліва, каб людзі падыходзілі. Таму маімі першымі кліентамі сталі тыя, хто, у прынцыпе, заплаціць і не мог. Сталі бездомныя. Так. І бездомныя падышлі адзін: налівай, што там у цябе. Я кажу: вось такі напой, тут кава, хэрбата, і не кава, і не хэрбата. Давай, налівай. Ты іх падлячыў, атрымліваецца, яшчэ? Так, і яны такія:
пачалі запрашаць сваіх сяброў. Памятаю, першы тэрмас, гэта 10-літровы, у мяне сышоў дзесьці за 4 гадзіны. І яны мне ўжо падказалі, што ў Варшаве адбываюцца некаторыя мерапрыемствы ў пэўныя дні, калі ты можаш прыйсці, і бездомных адразу ў адным месцы шмат, і можна адразу і хуценька і мне ўсё раздаць, і ім таксама дапамагчы як мага большай колькасцю людзей. Вось, так я даведаўся пра акцыі ў сераду, што сераду ў Варшаве на Патэльне 18-й вулічны касцёл праводзіць сваю акцыю, раздае бясплатную ежу для бездомных, і таксама пропаведь адбываецца. І я вось стаў збоку чаргі, людзі стаяць са сваімі талерачкамі, а я стаю збоку і просто кажу, вот пакуль стаіце ў чарзе, можаце падысці да мяне, папіць гарбаты. І спачатку быў адзін рэцэпт, потым да мяне падышоў дзядзька і сказаў: слухай, я быў перакладчыкам у тыбецкага манаха 10 гадоў тут у Польшы, і гэты манах мяне навучыў розным навукам такім манаскім. Канкрэтна там ёсць такая навука, як розныя прадукты ўплываюць на цела чалавека. І вось ён сказаў: у цябе рэцэпт нармалёвы, але у цябе ёсць імбір, у цябе ёсць цытрына, у цябе ёсць мята і цукар. І тут трошки неправільна, не б'ецца, таму што імбір сагравае цела чалавека, цытрына сагравае цела чалавека, а мята халодзіць, і цукар таксама халодзіць. І ён даў нейкі рэцэпт, который больш такі, я не ведаю, як абазваць яго, правільна? Можа быць, але ён, напэўна, гэта найлепшае, што ўвогуле можа быць. Ён мне не даў рэцэпт, што трэба дадаваць. Ён мне сказаў, чаго не трэба туды дадаваць. Ён сказаў: у цябе ёсць 4 інгрэдыенты, яны добрыя, але яны паміж сабой не надта спалучаюцца. Кажа, ты уберы лепш лішняе, альбо ты халодзіш цела людзей, альбо ты яго саграваеш. І то бок, это 2020 все. Гэта 20-й 2020 год, так. Ты пры касцёле раздаеш бесплатна, разліваеш бесплатна імбірную гарбату? Так, да, так, напой. Як ты прыйшоў да таго, што кебабы? Прайшоў, было яшчэ шмат этапаў з напоямі. Мяне ў нейкі момант заўважылі людзі, пачалі запрашаць на нейкія мерапрыемствы, каб я гатаваў там ежу. Я адразу... Вось напой быў такім момантам нейкім, я не ведаю, гэта быў нейкі цуд, таму што нібыта як толькі я пачаў займацца напоем, я сеў у нейкі аўтобус, які едзе ў правільным накірунку, і туды заходзяць на прыпынках правільныя людзі, патрэбныя мне людзі. Атрымліваецца, што твая нібыта інтэграцыя адбылася праз вось гэтую дабрачынную гісторыю. Так. Нейкім такім момантам, як я ўжо сказаў, што я заехаў у кватэру, зняў пакой, і потым ён мяне прывёў у кебаб. Гэта адбылося так, што той чалавек, які мне здаваў кватэру, ён сказаў: слухай, ты ж там займаешься кухняй, а я вось зняў толькі што памяшканне гастранамічнае. Можа быць, ты хацеў бы са мной нешта зрабіць? Кажу, давай. Ён кажа, вось у мяне ідэя кебабнай. Кажу, не праблема, давай зробім. Все, і мы пачалі з ім рабіць кебабную. А беларус ці это паляк? Паляк. Ён... Калі сказаць шчыра, ён, канешне, убачыў проста чалавека, які не гоняцца за грашыма і на якім грошы можна зарабіць, і ён іх цудоўна зарабіў. Вось. І потым, неяк так атрымалася, што праз яшчэ аднаго чалавека зноў жа такі да мяне менавіта праз напой прыйшоў аднойчы чалавек у кебабную і сказаў: слухай, я вас бачыў, што ты раздаеш, ты займаешься такой дабрачыннасцю. Кажа, можа быць, я цябе калі-небудзь падменю на гэтай акцыі, таму што ты працуеш штодня. То бок ты штодня працаваў і ўсё роўна працягваў дабрачыну вось гэтую гісторыю? Не, калі я пачаў працаваць у кебабнай, ужо немагчыма было гэтым займацца, таму што праца ў кебабнай гэта штодзённа і гадзін па 15 так у сярэднім на дзень. Вось. І ён сказаў: пакуль ты не можаш займацца гэтым, давай я цябе падменю на тваім месцы. Вось пайду да бездомных, буду гатаваць твае напоі, але буду казаць, што гэта ўсё ад цябе. Я кажу, давай, не праблема, але як гэта часта здараецца, праз пару дзён ён сказаў:
прабач, калі ласка, у мяне не атрымліваецца, я паглядзеў свой графік, не магу, але можа быць, я калі-небудзь табе дапамагу іначай. Я кажу, цудоўна, без праблем, раз так складваецца, значыцца так. І потым у пэўны момант, напэўна, гэта была наша трэцяя сустрэча, ён сказаў, слухай, ну, можа быць, надышоў час табе дапамагчы, я вось гляджу, як ты працуеш, як гэта цяжка, і што тыя людзі, якія табе павінны дапамагаць, не надта табе дапамагаюць. Кажа, можа быць, табе было б цікавей весці гэты бізнес самому і ні ад каго не залежыць. Ён мне запрапанаваў купіць разам гэтую кебабную, ён гэта прафінансуе, а я буду кухарам, я буду весці гэты бізнес. З часам аказалася, што гэта немагчыма быць на кухні і весці бізнес. І вось праз доўгія такія... Колькі ты так працаваў? Я працаваў так год прыкладна. Мой сябар, ён сказаў, што прабач, але мне патрэбныя гэтыя грошы. Калі ласка, верні мне гэтыя грошы. Я кажу, не праблема. Вось колькі ён заплаціў за гэты бізнес, я павінен быў вярнуць, я знайшоў іншых людзей. Але там была таксама і зараз на дадзены момант гэтая сітуацыя, што ўсё роўна бізнес аказаўся на мне і кухня на мне, а я ўжо настолькі запрацаваўся за 2,5 гады, што у мяне ўжо галава іначай не працуе, я магу думаць толькі пра кухню. Як толькі я выходжу ўвогуле і пачынаю займацца іншымі працэсамі, я разумею, наколькі я ў іх неэфектыўны, я пачынаю сябе грызці, і я стараюся як мага хутчэй вярнуцца на кухню. Незалежна ад таго, што будзе зроблена ці не зроблена ў іншых працэсах, я, можна сказаць, у тым месцы, дзе я эфектыўны, дзе я здабываю нейкія рэкорды, скажем так, я там хаваюся ад тых праблем, якія ёсць навокал. Вось таму для мяне вот дадзены момант, пакуль што ён такі складаны маральна, цяжкі і фізічна маральны, таму што я не магу рабіць тое, што ў прынцыпе стала сэнсам майго жыцця. Важна сказаць, што я на дадзены момант знаходжуся ў пошуку чалавека, які захоча нават на мне зарабіць грошы. Я гатовы працаваць. Я працаваў па 500 гадзін на месяц увесь гэты час, і для мяне няма... для мяне гэта на дадзены момант сэнс майго жыцця, і калі вы мяне падтрымаеце і будзеце займацца фармальнасцямі ў гэтым бізнесе, арганізацыйным менеджментам, вось я звяртаюся да гледачоў, можа быць, вы ведаеце каго-небудзь, хто зацікаўлены увайсці ў гэты бізнес. Я ведаю, як усё працуе, але я хацеў бы займацца толькі кухняй, і мне патрэбны чалавек, той, які захоча зрабіць з намі грошы. У нас вельмі добрыя сапраўды водгукі пра наш прадукт, мы ведаем, што трэба рабіць. Вот я думаю, што калі вам хочацца зарабіць на мне грошы, вы нават не сумнявайцеся, я вам кажу. Пакуль мы рыхтавалі гэтае відэа, у інстаграме Midas Kebab з'явілася абвестка, што кебаб хутка вернецца. Таму, калі будуць яшчэ апдейты, я спадзяюся, што літаральна вось са дня на дзень пасля выхаду гэтага відэа ўжо можна будзе купіць смачны кебаб, мы пра гэта распавядзем ці ў каментарах, ці ў апісанні проста пад гэтым відэа. А вы абавязкова падпісвайцеся на інстаграм Midas Kebab, каб з першай крыніцы даведвацца пра ўсе навіны цудоўнага месца. Гэта вельмі цікава, што вось я знайшоў гэтую... Не я знайшоў, форма сама мяне знайшла, кебаб. І здавалася, кебаб. Гэта не рэстарацыя са ўсімі стылямі ежы, дзе кожны знойдзе сабе нешта па смаку. Гэта форма, куды людзі прыходзяць, і ён можа не падабацца, ён можа падабацца. Людзі хочуць нешта дадаць нейкую сваю нотку. І вельмі важна вось у гэтай вельмі цвёрдай такой форме знайсці такія моманты, дзе ты можаш
так пагуляцца з гэтым прадуктам, каб людзям было смачна унутры гэтай формы. І вот мне Ты здаецца, расказваеш про кебаб як про мастацтва. Ну так, для мяне гэта сапраўды, я, мастацтва. знаешь, так, вот прям слухаю, нібыта это не про кебаб, а вот, ты распавядаеш про форму кіно, не ведаю. Ну так, і насамрэч, калі хто-небудзь прыйдзе да нас у кебабную яшчэ калі-небудзь, то яны пабачаць, што для мяне гэта больш мая майстэрня, гэта творчая прастора, і гэта творчая прастора на 100%, таму што людзі малююць там муралы, музыкі граюць там канцэрты, там записываюцца падкасты, там здымаюцца кліпы. Вось у гэтым месцы, там, на вот этом маркеце, так? Так. Нават не на маркеце, унутры кебабнай. Я кажу, людзі, калі вам цікава ўвогуле нейкае цікавае месца з цікавым антуражам, непадобным да чагосьці яшчэ, прыходзьце да нас. Контакты будут лежать. Конечно. Слухай, атрымліваецца, што, как я уже так раней казала, і слухаючы цябе, што вось, твая інтэграцыя адбылася праз дабрачыннасць, пра пэўныя кантакты з людзьмі, такія жывыя. А на якой мове ты з імі размаўляў? Па-польску, як? конечно. У асноўным па-польску. А ты ведаў да гэтага польскую ці... Я польскую мову заўсёды вывучаў неяк натуральна. Па-першае, я з той часткі Беларусі, якая блізкая да Польшы. Я з Бярозы. Палякі ведаюць часцей бярозу картузскую. У мяне неяк жыццё было хаця бы на нейкі адсотак, але заўсёды было звязанае з Польшай. У мяне бабуля у 2005 прыкладна годзе знайшла магілу свайго бацькі тут у Варшаве. Так што у мяне ёсць нават месца, куды я магу прыйсці, і вот месца, скажем так, на якім я магу стаяць непахісна, таму што ніхто мне не можа сказаць, што гэта не маё месца альбо штосьці яшчэ. І вот сямейная гісторыя звязана, плюс я калісьці ў свой час пачаў вывучаць польскую мову на курсах такіх. У нас у заходняй Беларусі часта у школах ёсць суботнія такія курсы, суботнія урокі, можна так сказаць. Былі, похоже. Былі, так. У нашай сітуацыі гэта дакладна. І гэта былі курсы, дзе збіраліся і дзеці, і нейкія часамі прыходзілі і дарослыя. І выкладалася польская мова, мы знаёміліся, і аднойчы нас нават адправілі ў Польшу у дзіцячы летнік. Мы паехалі ў летнік, і так я пазнаёміўся са сваім найлепшым старым, найстарэйшым польскім сябрам сваім, які праз тыдзень прыкладна нашага знаёмства ён мне сказаў: «Лёша, калі табе трэба будзе прыехаць на дзень, 2, 3, тыдзень, месяц, паўгода, мой дом, твой дом». І гэта было ў 15 гадоў, 16 гадоў. І як толькі адбыліся нейкія падзеі, якія не дазвалялі мне больш заставацца, ён мне сказаў: «Прыязджай». І пра што я хацеў сказаць, што мы заўсёды з ім падтрымлівалі нейкую сувязь, абменьваліся, хутчэй за ўсё ён, таму што мы размаўлялі па-польску, я не імкнуўся навучыць неяк яго беларускай мове. Адзінае што ён вельмі шануе нашу нацыянальную гісторыю, і ён з гонарам нашу нацыянальную атрыбутыку, скажем так, несе. Таму што я яму падарыў сцяг калісьці, тады яшчэ даўно. І мы размаўлялі па-польску, ён мне паказваў нейкую частку польскай культуры, нейкія мемы польскія, нейкія мульцікі польскія, відосы, музыку. Канешне, музыка, польская музыка мяне, напэўна, гэта адзін увогуле з рухавікоў таго, што я захапіўся, не тое, што захапіўся, што я, можа быць, польскую мову неяк вывучыў лепш, хутчэй, таму што
Таксама, можа быць, не гэты сябар, але хтосьці мне паказаў польскі рап і... Слухай, што параеш? Вот я ведаеш, так, ну, хочу таксама плейлісту какой-нибудь зрабіць вот на... Я магу параіць... Польскі рэп такі агрэсіўненькі, такі прям... Ну, агрэсіўныя людзі слухаюць агрэсіўна, і часамі нават хочацца агрэсіўна. Абсалютна, вот. Мне перыядычна хочацца што паслухаць. Ну, я бы пачаў з нейкіх прасцейшых, не тое, што прасцейшых, не агрэсіўных, спакайнейшых нейкіх трэкаў. Я бы Пэзата параіў. І старыя альбомы, музыка класычна, музыка паважна. На мой погляд, гэта, напэўна, музыка паважна, гэта, напэўна, найлепшы альбом, які я чуў у польскім рапе, таму што, ну, гэта 2002-2003 год, і якая там музыка, там адзін з гэтых трэкаў, ён увогуле ўваходзіць у топ за ўсю гісторыю музыкі, на якія зробленыя нейкія рэміксы, што людзі потым рабілі каверы, бралі біт, потым рабілі свае песні на гэта. Многія могуць нават пачуць там адзін з гэтых трэкаў, што мы дзесьці чулі гэта. Окей, то бок гэта топ, калі топ-3, то гэта number... Ну, гэта першы. Для мяне першы, таму што ён мяне найбольш зацікавіў. І я яшчэ скажу такіх хлопцаў, якія, можа быць, многія пра іх не ведаюць, гэта Мельскі. Мельскі, гэта таксама, гэта вельмі такі круты хлопец, ён жыў нейкі час у Канадзе. Пра яго таксама мала хто ведае, але мне падабаецца ягоная музыка, і мне вельмі падабаецца одна песня, я бы сказаў, што «Збыт правдзівы» называецца. Вот. І трэцім чалавекам я бы назваў Кубу Кнапа, таму што гэта ўвогуле чалавек, нам, беларусам, трэба яго паслухаць, таму што ён мне нядаўна сам сказаў, кажу, у мяне ёсць сентымент да вас, беларусаў. А вы з ім камунікуеце? Мы з ім аднойчы неяк так вот паразмаўлялі, і я ведаў, што ён круты хлопец, што нам будзе комфортна вельмі, і мы перакінуліся парай словаў, мы зразумелі, што мы на адной хвалі, для мяне гэта было вельмі важна, і ён падтрымлівае, між іншым, ён падтрымлівае культуру, не толькі польскую, ён падтрымлівае культуру эмігранцкую, і вось у яго ёсць такі праект, ён называецца «Дзяўаў Кнапа». Калі на ягоных канцэртаў, падчас ягоных канцэртаў ён дазваляе прадаваць не толькі свой мерч, але таксама людзям творчым прадаваць сваю творчасць і неяк падаваць сябе, прэзентаваць сябе. І вось ён мне пасля канцэрту сказаў, кажа, я ўвогуле вас, беларусаў, вельмі шаную, і вось тут нават на гэтым канцэрце ён сказаў, знаходзіцца беларус, які займаецца керамікай, Олег, я не ведаю, можа быць, Олег, ты будзеш глядзець гэта, вось, прывітанне Кубу Кнапу і табе таксама, мы не знаёмыя з Олегам, але мне было вельмі прыемна пачуць, проста калі у атачэнні Кубы Кнапа людзі пачалі казаць, ой, я маю польскі, ой, і я маю беларускія карані, ой, я маю беларускія карані, наадварот. Да, ну, насамрэч, што ўжо хаваць? Мы крутыя. Якія 3 парады людзям, ну, для інтэграцыі, не ведаю, которые толькі пераехалі ў Польшу, можаш даць? Першая парада я ведаю. Гэта быць узаемаветлівым. Гэта найгалоўнейшае. Не будьце, а я ведаю, што гледачы гэтага канала, я нават не ў тую аўдыторыю зараз скажу гэтыя словы, не будьце там нейкімі неветлівымі людзьмі, не. Я ведаю, што аўдыторыя гэтага канала, яна вельмі прыстойная, скажем так. Але вот першая парада гэта заўсёды будьце ветлівымі і не чакайце нейкую узаемаветлівасць зваротную. Не, вот вы у першую чаргу думайце пра сябе і будьце ветлівымі папросту. Кажыце 1000 разоў дзякуй, кажыце 1000 разоў калі ласка, 1000 разоў дзень добры. А як жа там межы асабіста, ведаеш, ну там калі там да цябе недобрыя, а ты такі заўсёды добры? Все роўна у людзей ўсё сканчваецца,
пачынаецца аднолькава і сканчваецца аднолькава. Тое, як вот вы правядзеце паміж гэтым, ну, паміж гэтымі падзеямі свой час, яно, ў прынцыпе, такога вялікага значэння не мае. Но просто калі вам хочацца шчасліва і утульна правесці ўвесь гэты час, не быць варожым да людзей, і каб людзі былі да вас таксама не ставіліся як да ворага, паспрабуйце з гэтымі людзьмі сябраваць. Альбо калі яны гэтыя правакацыі нейкія ў вашым дачыненні праяўляюць, паспрабуйце на гэта не звяртаць увагі. Я думаю, што лепш няма нічога, чым проста махнуць на ўсё рукой. Окей, першая парада быць ветлівымі, другая парада махнуць рукой. Я не ведаю. Напэўна, так. Окей. Напэўна, другая махнуць рукой. Не чакайце, не чакайце, што вам увогуле хтосьці штосьці абавязаны і што ў вас штосьці павінна атрымацца. Будьце таксама трошкі і да сябе таксама спакайнейшымі. Не патрабуйце ад сябе вывучыць польскую мову, навучыцца размаўляць на ўзроўні, там, я не ведаю, на невядома якім узроўні, ужо праз нейкі тэрмін, які вы сабе акрэслілі. Я разумею, што для некаторых людзей гэта можа быць лепш. Так, гэта можа быць лепш, але тым не менш, таксама дайце сабе час камфортна неяк увайсці ў гэтае асяроддзе. Людзі гатовыя вас прыняць. Я ведаю, што так як, напрыклад, мяне альбо маіх сяброў, як іх прымаюць людзі і ўвогуле ў соцыуме незнаёмыя і на працы, альбо як вот ставяцца нашы кліенты да мяне, ну, настолькі людзей ветлівых, настолькі людзей, якія зычуць табе добра. Это ты пра палякаў зараз? Я пра палякаў кажу. Ну, я кажу так, увогуле пра людзей. Ну, можа быць, мне так пашанцавала сустракаць такіх людзей. Але я сапраўды лічу, што ніхто не ставіцца да нас варожа. Гэта вот цяпер пачынаецца нейкая хваля такая, але гэта хваля звязаная проста з інтэрнэт нейкім хайпам. І я бачу гэта ў інтэрнэце, што з'яўляецца хваля нейкая, вывучайце польскую мову, навучыцеся размаўляць, ты са сваім акцэнтам там едзь кудысьці. Я не чуў гэтага ніколі ў рэальным жыцці. Можа быць, я чуў гэта толькі ад п'янага чалавека пад якім-небудзь, не ведаю, начніком. Гэта максімум. Я ведаю, што зараз польскае грамадства, на вялікі жаль, вельмі наэлектрызаванае, гэта праўда. Але хутчэй за ўсё у пабытовых справах у вас ніколі не будзе праблемы, у вас будзе шанец інтэгравацца. Усе людзі разумеюць, што ёсць розныя сітуацыі, і мы прыехалі сюды таксама не ад добрага жыцця. І нам, увогуле, нам зычуць, каб наша сітуацыя вырашылася. Хоць яны не супраць нас, но яны бы хацелі, каб мы маглі жыць добра ў сябе дома таксама. Зачыняць межы. Да. Добра. Хто да цябе ў кебабную прыходзіў, можа, са знакамітасцяў, ці, ну, вот, не ведаю, польскія какие-то выбітныя людзі, не ведаю, вот, ці былі нейкія госці, ці фірмы, якіх так вот можаш адзначыць? Нейкіх такіх экстра вядомых, экстра знакамітых людзей такіх не было. Былі людзі, творчасць якіх мне вельмі падабаецца. Да мяне аднойчы завітаў Мікіта Мелказёраў. Ён якраз такі паказвае, што мы маем вялікі скарб у выглядзе людзей, раскрывае, паказвае нам адзін аднаго. І мне было вельмі прыемна, што ён прыйшоў, і яму спадабалася. Вот гэта мне было прыемна. Мне было прыемна, калі прыходзілі таксама мае знаёмыя, мае сябры, якія таксама займаюцца нейкай дзейнасцю. Напрыклад, мой сябр Януш Гаўрылюк, які з'яўляецца арганізатарам фэсту Бульба-муві. Таксама я падтрымліваю яго, ён падтрымлівае мяне сваім прыходам. Мне таксама месца мяне пазнаёміла з вельмі прыемным чалавекам у маім жыцці. Мы ўсе неадназначныя, мы ўсе людзі шматгранныя, так. Але ў маёй сітуацыі я пазнаёміўся з
цудоўным чалавекам Дзімам Паповым. Гэта чалавек, які таксама трымаў у нас каля мяне, таксама трымаў сваю гастраномію, ён пачынаў з вельмі цікавым прадуктам, але весці бізнес настолькі складана, што ты не ведаеш, як яно будзе, і хутчэй за ўсё не атрымаецца. Ну, вот у Дзімы, на вялікі жаль, пакуль не атрымалася, але я веру, што атрымаецца. Калі-небудзь абавязкова атрымаецца. Ну, напэўна, вось гэта тры чалавекі, якія хтосьці іх можа ведаць. Падтрымалі. Ну, мне падаецца, з рэкламамі Кіты таксама даведалася, ну, так, па шчырасці. І пра кебабную я хацеў сказаць, што ну, для мяне гэта проста магчымасць жыць у тым сэнсе, што рабіць нейкую сацыяльна карысную справу. Для мяне гэта вельмі важна, таму што я не магу сабе знайсці месца, калі я не выконваю нейкія абавязкі, калі я адпачываць, проста адпачываць у мяне не атрымліваецца, а тым больш у горадзе. Горад увогуле гэта не маё, я такі чалавек больш спакойны. Ну і Бяроза как бы менш, чым Варшава, відавочна. Бяроза значна менш. Ну я жыў у Менску, но мне гэта проста надакучыла, таму што як бы ні было, Варшава, я лічу, яна таксама вельмі каштоўная якраз такі людзьмі, таму што, можа быць, Варшава камусьці падаецца нейкай шэрай, такой без свайго твару нейкага. Для мяне Варшава мае свой твар, і гэты твар, ён менавіта у людзях знаходзіцца. Тое, што тут людзі, не ведаю, ніхто тут не мае, мне здаецца, лёгкага жыцця. І тут людзі, якія стараюцца, нешта робяць, імкнуцца, тут недазволена апусціць неяк рукі. І гэтым, гэта і падштурхоўвае, но тым не менш, калі ты прызвычаіўся да іншых тэмпаў, да нейкіх, да іншай хуткасці, яно можа ў нейкі момант цябе папросту накрываць. Ну, але калі ты знаходзіш сваё месца, калі ты знаходзіш сваю справу, все стае значна лягчэй. На дадзены момант наша кебабная не функцыянуе, я спадзяюся, будзе функцыянаваць. Але паколькі я ў такім месцы знаходжуся, дзе мы з суседзямі сапраўды блізкія суседзі, мы сябры, мы ўжо, можна сказаць, нават як адзіны нейкі арганізм. У нашым месцы каля нас ёсць вельмі смачныя украінскія варэнікі, якія людзі гатуюць. У нас вельмі смачная суша, адны з найсмачнейшых у Варшаве, якія гатуе японец. Гэта ўсё тут знаходзіцца, так, і мала хто ведае пра гэтае месца. І я хачу параіць, але больш за ўсё я вас хацеў бы параіць месца маёй сяброўкі, грузінкі Ніно. Яе грузінская кухня знаходзіцца насупраць нашага кебабнага. Я думаю, што гэта найсмачнейшая грузінская кухня, якую можна знайсці ў Варшаве. Я думаю, што і нават у Грузіі не ўсе будуць гатаваць так добра, адназначна не ўсе, таму што, на мой погляд, гэта увогуле адна з найсмачнейшых еш, што я еў у сваім жыцці. Хінкалі, хачапуры. Я кажу пра Ніно, Ніно пра гэта не ведае, но я калісьці тут сабраў недаўна алычы, а яна у Польшы алычо называецца мірабелькамі. І я папрасіў, кажу, Ніно, у вас ёсць спецыі для тхімалі? Я хацеў бы прыгатаваць тхімалі. Ніно так паглядзела на гэты мешок алычы і сказала: у мяне вельмі мала гэтай прыправы. Я бы хацела табе, можа быць, даць, але я табе не дам. Ты мне дай гэтыя свае слівы, таму што няма права на памылку. Кажа, я прыгатую сама. І яна прыгатавала, і я прынёс вас пачаставаць гэтым соусам. Так што мной сабранае ляжыць в торбе, не буду ўжо. Дзякуй табе вялікі. Дзякую, взаемна.